Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Сёння вас чакае трэці і апошні аповед серыі купальскіх магічна-містычных гісторый пад назвай «Тысячагадовы дуб». Паехалі! Той самы поўдзень, Мазыршчына, вёска Данілегі. Гэта адна з тых мясцін, дзе жыхары яшчэ носяць па нядзелях і святах старадаўнюю народную вопратку. Хаты, выцягнутыя два рады, так густа абраслі дрэвамі, што здаюцца пагружанымі на дно глыбокага зялёнага возера. Некаторыя з іх пабелены знадворку, часам крытыя трысцём. Вокны абведзены сінім. Наваколле дрымучыя лясы. Трапляюцца дубровы па 400-500 год. Гэта менавіта тут стаіць у атачэнні 600гадовых дубоў дуб крывашапка, цар дуб, дрэва вечнасці. Вось колькі ў яго назваў. Яму 1000 гадоў, разменьвае другую 1000. Немцы хацелі спілаваць яго і вывезці ў Германію, але партызаны паставілі варту. Не ведаю, ці трэба было. Немцам усё адно гэта не ўдалося б. З якою тэхнікай падступіцца да дрэва таўшчынёй з вялізны пакой. Владимир Караткевич «Земля под белыми крылами». Сонце рушило на захад, і задуха паволі пачала сыходзіць. Птушкі, нібы абудзіўшыся пасля дзённага сну, распачалі вечаровую мітусню ў верхавінах старажытных дубоў. Гучная пералівістая гамонка рэхам разляталася па акрузе. Вільготнае паветра пахла імхом, грыбніцай і нечым старажытным і родным, але невядомым, забытым. Вольга спынілася каля дрэва, абцерла твар сурвэткай і ў чарговы раз прыглядзелася да мапы ў смартфоне. Сувязі не было, заставалася спадзявацца на асабісты досвед і компас. Вольга павярнулася тварам да сонца, што раскідвала жоўтыя промні стаўбы скрозь галіны дрэў. Значыць, вёска Лельчыцы, а разам з ёй Дубрава і рубежы, знаходзіцца за спінай. З Данілегаў яна рушыла на поўдзень, каб адшукаць старажытны 1000гадовы дуб. Цяпер трэба ісці на паўночны захад 2-3 кіламетры, разважала Вольга. Дык чаму ж яна дагэтуль не дайшла да вёскі? Тая быццам правалілася скрозь зямлю, схавалася ад Вольгі, гуляючы ў хованкі. Ужо б хоць сустрэць жывога чалавека, не тое, каб дуб паглядзець, стомлена запрасілася ў подумках жанчына. Адказам ёй былі птушыныя спевы ды маўклівы мудры лес. Рабіць было нечага, і Вольга працягнула свой шлях, рухаючыся насустрач сонцу. А тое, жвава чырванеючы, быццам наўмысна вадзіла жанчыну па хібным следзе. А 7 гадзіне ўвечары, калі Вольга, спалоханая думкай, што ёй прыйдзецца начаваць у лесе, пачала галасіць. «Людзі добрыя, дапамажыце, заблудзілася я, людзі! Людзі, дапамажыць!» Сарваўшы голас, Вольга закашлялася і прысмакталася для пляшкі з рэшткамі цёплай вады. Больш у яе заплечніку нічога не было. Раніцай, збіраючыся на пошукі, яна не разлічвала, што заблудзіцца ў лесе. Стомленая і разгубленая, Вольга апусцілася на пень і расплакалася. Раптам з-за спіны пачуўся жаночы голас. «Гой, ты што ль звала?» Вольга абярнулася і хвіліну здзіўлена глядзела ў прыгожанні малады твар жанчыны. «Чуеш, ты ль звала цяперка?» «Я!» – падскочыла Вольга і радасна кінулася да жанчыны. «Вы сапраўдная?» Жанчына адступіла на крок, бо не чакала гэтакай рэзвасці. «Чаго ж не сапраўднай мне быць?» – здзівілася жанчына. «Аксёна я!» Жанчына прыглядзелася да заплаканага твару Вольгі, усміхнулася цёплай матчынай смешкай і працягнула руку. «Ну, хадзем, дзіцятка!» Вольга схапілася за гарачую пухлую далонь, нібы баялася, што жанчына толькі хітрая лясная здань, якая хутка знікне. «Як імя твае?» – спытала Аксёна. «Вольга я», – шмыгаючы носам адказала тая. «Вальжана, значыць», – усміхнулася жанчына. «А тут што робіш?» «Ехала паглядзець на 1000гадовы дуб, ты і заблукала». «Ах, на дуб!» – кемліва паківала Аксёна, усміхнулася і прамовіла, крыўляючыся. «Даўнечка не заходзілі да нас турыстам». Рэзва тупаючы ў старых галёшах, Аксёна ішла наўпрасткі. Вольга толькі паспявала перабіраць нагамі, спатыкаючыся за галлё і зарослыя імхом пні.
Хутка жанчына спынілася перад шчыльнай сцяной алешніку, загадала Вользе нахіліцца ніжэй да зямлі, і так, скурчаныя, яны пралезлі пад нізкімі галінамі. Тут, на прасторнай палянцы, хавалася маленькая вёсачка. У два рады стаялі акуратныя драўляныя дамкі, дагледжаныя, з пабеленымі сценамі, блакітнымі аканіцамі і бліскучай шыбай. А дарога, што ляжала паміж імі, падыходзіла ў сутыч да тоўстага, таўшчынёй у цэлы пакой старога дуба. «Сапраўдны!» – дрыжачымі вуснамі прашаптала Вольга і ўздыхнула з палёгкай. «Вядома!» – усміхнулася Аксёна. Іх заўважылі вяскоўцы і падышлі бліжэй. Аксёна распавяла, як пачула Вольжын крык і пайшла шукаць небараку. «Пашанцавала табе, дзяўчо!» – сказаў стары з дзіўным сухім тварам. Дзіўным, бо вусны ягоныя усміхаліся, скура моршчылася, нібы іскрылася радасцю, але вочы глядзелі пільна, сур'ёзна, нібы наскрозь. «Ходар мяне зваць, староста я тутэйшы. Заставайся на ноч у нас. Аксёна табе пасцеліць на сваім падворку. А раніцай да прыпынку адвядзем. Тут недалеча аўтобус ходзіць». «Пэўна ж галодная», – сказаў нехта, і тут жа скрозь натоўп наперад вынырнула невысокая поўная жанчына. Нават у ранніх прыцемках віднеліся ружовыя шчокі яе і жвавы позірк. Маленькай гарачай далонню жанчына ўчапілася за Вольжына перадплечча і пацягнула за сабой. Вяскоўцы таксама спахапіліся, разбрыліся па дамах і прыняліся рыхтавацца да вячэры. «Марыся мяне зваць!» – кінула жанчына. «Тутка сядай!» – паказала яна Вользе на драўляны стол з лаўкай перад сваёй хатай. «Зараз прынясу!» І праз некалькі хвілін на стале тым ужо ляжаў стары, але добра захаваны вышыты абрус. А на ім паўмісак з хатнім сырам, талерка са свежым хлебам, гародніна розная і збанок з малаком. Толькі цяпер Вольга заўважыла, якая галодная яна была. Паеўшы, яна падзякавала Марысі і хацела дапамагчы прыбраць са стала, але тая не дала. «Хай яшчэ стаіць, мог хто прыгасціцца!» – усміхнулася Марыся, і шчокі яе ўзняліся прыгожымі ружовымі пагоркамі на твары. Вольга азірнулася на вёсачку і ўгледзела, што цяпер перад кожнай хаткай стаяў накрыты стол. Гаспадары ды гаспадыні сядзелі за вячэрай, убраныя ў кашулі, андаракі, фартукі ды камізэлькі з характэрнымі нацыянальнымі ўзорамі. У жанчын на галовах высіліся прыгожыя наміткі, павязаныя складаным чынам і ўпрыгожаныя вышыўкай. «Можа, свята якое сёння?» – спытала Вольга ў Марысі, якая вярнулася з хаты ў бялюткай сарочцы з чырвоным арнаментам на рукавах. Чырвоныя канцы наміткі на яе галаве ўтварылі крыж. Марыся глынула малака і усміхнулася госці. «Каму свята, каму не?» – адмахнулася яна. «Глядзі!» – паказала Марыся на дымок, які струменіўся з трубы на другім канцы вёсачкі. «Аксёна распаліла печ, хутка лазня нагрэецца. Зараз!» Марыся падхапілася і забегла ў хату, адкуль вярнулася, падобная на прывід у вечаровых прыцемках. Яна паклала скрутак перад Вольгай і сказала: «Табе, пераабраніся, а гэтае...» Марыся працягнула букет засушаных траў. «Аддасі Аксёне!» Вольга падзякавала і пайшла. «А, Вальжана!» – усклікнула Аксёна, угледзячы госцю. «Заходзь, мілая, лазня ўжо нагрэлася як трэба». Травы, прынесеныя Вольгай, Аксёна расцерла рукамі, кінула ў вядзерцы, заліла нагрэтай вадой ды паставіла на камяні. Жанчына напарыла Вольгу, пасля чаго палівала яе настояным узварам і нашэптвала нешта. Вользе было дзіўна на мясцовыя традыцыі. Яна саромілася стаяць заголенай перад незнаёмай жанчынай. Але старая Аксёна усміхалася па-добраму ветліва, што Вольга не здолела запярэчыць ёй. У Марысіным скрутку ляжала доўгая белая сукенка, месцамі пажоўклая, з ручной вышыўкай на рукавах, уздоўж выраза і на падоле. Яна пахла не то лавандай, не то кветкамі ліпы, нечым старадаўнім, знаёмым з дзяцінства, але забытым. Вольга апранулася, накінула як змагла на галаву намітку і выйшла. Сумеркі паволі апускаліся на паляну. Неба яшчэ зяла далікатным блакітам, а дрэвы ўжо патанулі ў сутонні. У цэнтры вёскі, акурат пасярэдзіне шырокай дарогі, вяскоўцы склалі высокае вогнішча. Вакол яго стаялі лаўкі, на іх сядзелі ўрачыста апранутыя жанчыны і мужчыны, нягучна размаўлялі і задумлівым позіркам глядзелі на агонь, трымаючы ў руках гліняныя кубачкі.
Ольга падышла да іх і села побач з Марысяй, якая нягучна напявала нешта старое. На цьмяным блакіце нябеснага купалу ўжо з'яўляліся дрыготкія зоркі, а над верхавінамі дрэў паважана плыў маладзік, калі на дарозе ў вёску раптам паказалася машына. Кіроўца спыніўся, выключыў фары і выйшаў. Худая постаць, хістаючыся з боку ў бок, няспешна рухалася па дарозе да вогнішча. Насустрач выбегла Аксёна. «Мацейка!» – радасна загаласіла жанчына і пабегла насустрач. «Сынку мой родненькі, кравіначка, Мацейка мой, колькі чакала цябе!» Постаць абняла Аксёну і нібы павісла на ёй. Калі яны наблізіліся да вогнішча, Вольга ўбачыла высокага мужчыну. Стомлены, нібы высушаны, ён ледзь трымаўся самастойна. На збляднелым твары згаслыя вочы хаваліся ў шэрых плямах вачніц. Абяскроўленыя вусны намагаліся ўсміхнуцца, павітацца з усімі, але атрымалася скажоная усмешка нябожчыка. «Нічога, сынку, хутка паляпшае!» Нягледзячы на госця, ўздыхнуў Ходар. Мужчыны падхапілі Мацея пад пахі і адвялі ў лазню. І над вёскай зноў усталявалася ціша. «А што з ім?» – спытала Вольга, нахіліўшыся да Марысі. Жанчына толькі ўсміхнулася сваёй шчырай усмешкай і раптам заспявала. Вяскоўцы падхапілі яе спеў на розныя галасы. Вольга не магла разабраць слоў, але заўважыла, што з кожным куплетам галасы мацнелі і гучнелі, разрываючы грудзі. Ад песні тая па скуры Вольжынай пабеглі мурашы, а на вачах праступілі слёзы. Нешта страшнае і адначасова прыгожае хавалася ў дзікім, нястрымным гучанні моцных старажытных галасоў. Спевы пранізалі цела наскрозь, разрывалі зямныя аковы і ўносілі ў нябесныя высі. Не спыняючы песні, вяскоўцы падняліся і няспешна пакрочылі ў бок лазні, асвятляючы сабе шлях запаленымі ад кастра паходнямі. Перад лазняй стаяў вялізны чан. Аксёна шаптала над ім, перамешвала ваду левай рукой, а правай насыпала сушаных зёлак, кідала жывых кветак ды налівала мёд з малаком. Дзверы лазні адкрыліся, і мужчыны з расчырванелымі ад пары тварамі вынеслі на руках Мацея. Яны асцярожна паднялі хлопца і апусцілі ў чан. Старажытная песень тым часам лілася як на паўторы. Моцныя галасы жанчын і мужчын заклікалі на літасць, дзякавалі і віталі, праслаўляючы нябачныя сілы прыроды. У цьмяным асвятленні палаючай паходні страшна бляднеў стомлены твар Мацея. Ён глядзеў на вяскоўцаў напужаным, поўным болю позіркам. Пакрысе хлопец пачаў пагружацца пад ваду. Яго зусім ужо не было відаць, толькі бурбалкі паветра ўздымаліся на паверхню. Вольга спалохалася і рванулася, каб дапамагчы Мацею вылезці з вады, але нехта моцна ўчапіўся ёй у руку. Ольга агледзелася і ўбачыла лагодны твар Марысі. «Усё добра», быццам казалі яе вочы. І Вольга паддалася. Яна, не міргаючы, глядзела на тое, як бурбалкі ўсё радзей і радзей уздымаюцца са дна. Апошні подых хлопца вылецеў адной вялізнай бурбалкай, і песень вяскоўцаў спынілася. Напужаная, Вольга глядзела на роўныя люстры вады. У вусцішы ночы рыкала полымя паходняў. Разносіўся шэпат Аксёны, якая трымала далоні над вадой, ды чулася цяжкае дыханне старых. Паветра вакол напружвалася, электрызавалася. Яскравай кульмінацыяй выбухнула вада з чана і разляцелася дробнымі кропелькамі, калі Мацей рыўком вынырнуў на паверхню і са сціснутым гукам хапануў паветра ротам. І тут жа натоўп пачаў разыходзіцца. Мужчыны дапамаглі хлопцу вылезці, Аксёна абматала сына вышытым рушніком і павяла ў сваю хату. Некалькі жанчын выхілілі ваду з чана проста на траву, папляваліся і ўкацілі чан за рог лазні. Вольга разгублена глядзела ўслед Аксёны з Мацеем. «Пойдзем ужо!» – паклікала яе Марыся. Маладзік пакруціўся ў аксаміце начнога неба і апусціўся за лес. Яркія зоркі любоўна ўглядаліся ў высокае полымя пасярэдзіне вёсачкі, вакол якога прыгожа ўбраныя людзі гралі на дудзе, спявалі вясёлыя песні, плялі вянкі і бадзёра скочылі ў дзівосных старажытных танцах. Мацей жвава танчыў з усімі жанчынамі вёскі па чарзе. На твары яго зяла ўсмешка, маладыя вочы зігацелі полымем жыцця, па шчоках разбягаўся румянец.
Целам хлопец раптоўна адужаў, замест былога схуднелага, амаль шкілета, Вольга бачыла мажнага моцнага мужчыну. А што з ім было? Проста спытала Вольга ў Аксёны, якая паднесла госці прысмакаў у глінянай талерцы. Аксёна затрымала на сыне любячы позірк і падсела да Вольгі. Горад, адказала жанчына і глынула ў звару з кубачку. Вольга цярпліва чакала працягу. Аксёна зазірнула ў яе вочы і спытала: навошта шукала дуб? Вольга адвяла сарамлівы позірк, прызадумалася. Вандраваць люблю, адказала яна нарэшце. А чаму ж адна? Ну так лепш адпачываю, сказала Вольга. А потым не спынялася Аксёна. Вяртаюся дамой у горад на працу, прамовіла Вольга і асеклася, бо ўжо зразумела ўсё. Аксёнін твар асвяціўся шчырай матчынай усмешкай. Горад з усіх высмоктвае жыццё. Хто там нарадзіўся, ужо і звык не бачыць тога. А нашым цяжка. Вось і вяртаюцца раз-пораз, каб аднавіць сілы, звязацца з прыродай. Сынку мой, працягвала Аксёна і паглядзела на Мацея, лекарам працуе, людзям дапамагае. А хто яму дапаможа? Толькі родныя карані, толькі зямля родная. Тут Мацей заўважыў госцю вёскі. Падышоў і запрасіў яе танчыць разам з ім. Гучная музыка падхапіла Вольгу, яркая полымя мігацела ў вачах, а ногі, быццам ведалі той старажытны танец, скочылі ў такт разам з усімі. На світанні Аксёна абудзіла Вольгу, накарміла свежаспечаным хлебам і вывела з хаты. У зянні яшчэ нізкага сонца разгалісты, высачэзны тысячагадовы дуб загадкава калыхаў смарагдавым лісцем, сустракаючы чарговы світанак свайго жыцця. Вось ён які, агучыла Аксёна Вольжыны думкі. Я сфатаграфую, папрасіла Вольга і выняла тэлефон. Хуценька толькі, час сыходзіць, прыспешыла яе Аксёна. Вольга зрабіла здымак і Ходар паклікаў яе ў дарогу. Ён глядзеў на госцю ўсё тым жа дзіўна суворым позіркам і з усмешкай на вуснах. Мацей таксама вызваўся праводзіць Вольгу. Тут праз лес на прасткі 5 хвілін, патлумачыў ён. І сапраўды хутка паказалася шэрая стужка дарогі. На ўзбоччы яе знаходзіўся стары з плямамі іржы і старых наклееных рэклямак прыпынак. Удалечыні ўжо мігацеў фарамі шэры аўтобус. Паспелі, выдыхнуў заспакоена Ходар. Чароўнае месца ў вас тут, сказала Вольга. Дзякуй, што не прагналі ўноч. А чаго ж праганяць? Здзівіўся Ходар. Усё ж я чужая, незнаёмая. Ходар кодратка засмяяўся. Чалавек чалавеку чужым быць не можа, сказаў ён. А калі чужы, то можа тое не чалавек. Вольга нічога не адказала, толькі падумала, што вяскоўцы, што жывуць у глушы лясной, не ведаюць папросту, якімі жорсткімі бываюць людзі ў свеце, гарадскія. Мне вельмі спадабалася ў вас, сказала яна, калі гук аўтобуснага рухавіка даляцеў да слыху. Абяцаю, што нікому не распавяду пра вас, але дазвольце мне час ад часу наведвацца сюды, да дуба. Ходар прамаўчаў і адступіў, а Мацей прамовіў загадкавай усмешкай. Вядома, не раскажаш нікому. А калі ўспомніш штось, дык прыязджай. Ну, а калі не, дык... Адчыніліся дзверы, і Вольга заскочыла ў аўтобус. Яна заглядала ў акенцы і махала рукой цёплым дзіўным людзям, якіх сустрэла ў палескім лесе. Як такіх можна забыць? Здзіўлялася жанчына. Яна запомніць мінулы вечар на ўсё жыццё. Аўтобус дрыгануўся і паволі паехаў. Вольга, не ўтрымаўшы раўнавагі, ледзь не завалілася ў праходзе. Выпрастаўшыся, яна кінула позірк на пусты прыпынак. І дарога, якую аўтобус пакідаў за сабой, ляжала пустая. Толькі ранішні лес перашэптваўся ў хвалях далікатнага ветрыку. Вольга прызадумалася, а што яна хацела ўбачыць там, на пустой дарозе? Яна яшчэ адчувала полымя перажытых падзей, але ўспаміны хутка згасалі, як сон на світанку, пакуль нічога ад іх не засталося. Толькі дрыготкі аўтобус, дарога і звычайны лес паабапал.